У беларускім шоу-бізнесе складана знайсці больш пазнавальнага і неадназначнага персанажа за Александра Саладуху. Са сцэны і тэлеэкранаў ён расказвае пра дабрабыт, крэпкую сям'ю і нахвальвае Лукашэнку. Але ў ягоным жыцці былі незапатрабаванасць, алкаголь, думкі пра самагубства і крывавыя сямейныя драмы. У нашым новым сюжэце мы раскажам пра жыццёвыя прынцыпы спевака, яго арыгінальную бізнес-мадэль, эпатаж і радыкальныя змены іміджу, гісторыю галоўнага хіта і шалёныя грошы, а таксама пра тое, для каго Саладуха гатовы спяваць, абы толькі добра плацілі. Вас приветствует Александр Саладуха. Жыццё Александра Саладухі сёння здаецца максімальна прадказальным. У 65 гадоў ён ездзіць у бясконцыя туры па Беларусі, бярэ ўдзел у праўладных канцэртах і жыве ў загарадным доме пад Мінскам. Але лёс артыста вызначыла некалькі выпадковасцей, без якіх, магчыма, ён бы і ўвогуле не стаў музыкам. Дзяцінства Саладухі прайшло ў Казахстане, дзе служыў яго бацька. У 6 класе хлопчык пабачыў па тэлевізары фільм пра песняру і літаральна захварэў на мулявіна. Хаця Саладуха рос у сям'і беларусаў, роднай мовы ён не ведаў, таму песні легендарнага ансамбля проста завучыў на памяць і планаваў звязаць сваё жыццё з музыкай, ці, на худы канец, са спортам. Але раптоўна здарылася тое, што кардынальна змяніла планы падлетка. У 1976 годзе бацьку Антона Михайловича збіла машына, і пакуль той ляжаў у бальніцы, яго сын раптам вырашыў стаць урачом і пасля школы падаў дакументы ў медыцынскі інстытут у Карагандзе. У Казахстане Саладуха адвучыўся 3 гады, пасля чаго перавёўся ў Мінск, куды на той момант ужо пераехала яго сям'я. Тады ж ён у першы раз ажаніўся. Шлюбу з равесніцай хапіла на 3 гады. Дзяцей студэнты-медыкі не завялі. Дыплом хлопец атрымаў толькі таму, што ўдзельнічаў у самадзейнасці і выступаў за факультэт на розных конкурсах. Сам Саладуха прызнаваўся, што яго жаданне быць доктарам хапіла толькі на 1,5 месяца. Пасля яго думкі былі занятыя толькі музыкай. Але шлях на сцэну заняў яшчэ некалькі гадоў. Пасля сканчэння медінстытута трэба было адпрацоўваць, таму Александра Саладуху отправили у санстанцию. Первый рабочий день, как сейчас я помню, 10 ноября 1982 год. В этот день ушел Леонид Ильич Брежнев из жизни. Санстанция на улице Куйбышева. Я работал в школьном отделе. Мы пришли проверять детский садик. Белый халат. 23 года мне, я держу в руках горшок детский. И в голове вопрос, неужели я 6 лет учился в мединституте для того, чтобы проверять горшки? Ну вот. Менш чым праз год малады санітар напрасіўся ў іншае месца. І такое знайшлося ў рыбнаглядзе, дзе Саладуха стаў інспектарам, атрымаў форму і нават пісталет. Я в аппарате управления, я с 8:30 до без 15:06, 5 дней в неделю, с понедельника по пятницу, да, ловил тонны рыбы на бумаге. И все вот эти 5 лет, и год санстанции, и 4 года рыбнадзора, я, конечно, ходил на работу как на каторгу. Адзінае, пра што марыў маладзён, гэта сцэна. Пасля працоўнага дня ён ішоў у палац культуры прафсаюзаў, дзе рэпетаваў з аркестрам, а на выхадных і святах выступаў у парках з песнямі савецкіх мэтраў Юрыя Антонова, Александра Розенбаума, Юрыя Лазы і іншых. У 1987 годзе Александр Саладуха звольніўся з рыбнагляда, і з таго моманту фактычна пачалася ягоная сольная кар'ера. Па вечарах ён прыходзіў з гітарай у бар гасцініцы «Юбілейная», каб граць чужыя песні. Там цёрлася розная аўдыторыя, ад бандытаў, прастытутак і замежнікаў да высокапастаўленых чыноўнікаў і артыстаў. Спяваў Саладуха ўсім, у тым ліку і крымінальнікам. Як сам ён згадваў у адным з інтэрв'ю, братва яго купляла за 50 рублёў. Да таго ж, у «Юбілейнай» можна было лёгка займець карысныя знаёмствы, што і здарылася з героем нашай гісторыі. Аднойчы маладога спевака заўважыў народны артыст СССР, дырыжор канцэртнага аркестра Арменіі Константин Арбелян. Ён падазваў Саладуху да сябе і расказаў таму, што ў Беларусі ягоны добры знаёмы Михаил Фінберг стварае свой калектыў. Арбелян арганізаваў маладому спеваку праслухоўванне, і так у 87 годзе Саладуха стаў удзельнікам канцэртнага аркестра Беларусі. Але падобна, вядомы беларускі дырыжор узяў артыста без музычнай адукацыі толькі каб дагадзіць свайму сябру, бо ўжо праз год Александра Саладуху звольнілі, прычым не проста так. У працоўнай кніжцы Фінберг напісаў, што той прав непрыдатны. Вот я помню, первая поездка в Польшу, меня не берут, и на первый фестиваль польской песни в Витебске, 1988 год, в июле месяце, едут все звукорежиссеры, все монтировщики, все, кто носит шнуры, все артисты, все вокалисты, Саша, Ядя, Коля Скориков, Таня.
Орловская. Саша Солодуха остается дома. Я со слезами у телевизора смотрю. Мама, отец, меня не взяли, да. Для 29гадовага спевака гэта было моцным ударам. Ён расказваў, што шмат плакаў і заліваў гора алкаголем, хаця ў яго толькі-толькі нарадзіліся двайняты Антон і Саша. Бацькам спявак стаў у сваім другім шлюбе з музыканткай Натальяй Біруковай. У канцы 80-х ён выступаў сям-там. То мінскі мюзік-хол, то тэатр песні Ядвігі Паплаўскай і Александра Ціхановіча. Ужо тады Саладуха спрабаваў вылучацца знешнім выглядам, доўгімі валасамі і падведзенымі вачыма. Калі Беларусь стала незалежнай, артыст сабраў свой гурт пад назвай «Карусель», з якім аб'ездзіў усю Беларусь і нават выступіў на першым славянскім базары ў Віцебску ўлетку 92-го года. Прычым гурт выступаў з песняй на беларускай мове, якую Саладуху давялося вывучыць, бо такімі былі тэндэнцыі нованароджанага айчыннага шоу-бізу. У тым жа 92-м з Александром Саладухам здарылася яшчэ адна чароўная выпадковасць. Артыкул пра маладога спевака ў газеце пабачыў вядомы кампазітар Эдуард Ханок. Ён знайшоў кантакты музыканта, запрасіў да сябе ў госці і стаў паказваць свае песні. Маэстро сел за рояль, спел первую песню, говорю, не моя. Он говорит, чья? Я говорю, это Ярослав Евдокимов. Он отдал эту песню потом Славику. Сыграл вторую, поклонницу. Я говорю, не моя, чья? Я говорю, это Сябры, Толик. Он отдал Анатолию Ермолову. И когда он третью песню, видите, Бог любит троицу, да? Когда он третью песню запел, я сколько раз рассказывал эту историю. «Здравствуй, чужая мил». Я стоял вот здесь справа, я схватил двумя руками его за правую руку. Я говорю, никому не давали. Никому, говорю, это моя песня. І вось цікава, што самы галоўны хіт Саладухі пра чужую мілую старэйшы за яго самога. Яшчэ ў 50-е яго выконваў вядомы эстрадны спявак Мікалай Шукін, але мелодыя была зусім іншай. Пазней Ханок прыдумаў на тыя ж словы сваю музыку, і песня зажыла новым жыццём, але папулярнасці да Саладухі не займела. Магчыма, у 90-е сыграў сваю ролю харызматычны вобраз спевака ці кранальны кліп пра нераздзеленае каханне. Для Ханка супраца з Саладухам не была дабрачыннасцю. Спачатку за чужую мілую яму заплацілі $3000, а пасля таго, як песня стала шалёна папулярнай, кампазітар папрасіў яшчэ 50, інакш бы забараніў яе выконваць. Пасля перамоў удалося збіць цану да 25 000, якія даў сябар бізнесмен спевака. Для першай паловы 90-х гэта былі касмічныя грошы. Пасля з'яўлення чужой мілай Саладуха задумаў стаць зоркай і ў Расіі, але для гэтага трэба было мець сувязі, грошы альбо быць непадобным ні да каго. З апошнім былі праблемы. Беларускі спявак выглядаў спачатку поўнай копіяй культавага ў 90-х артыста Ігора Талькова, а пасля стаў падобны да Александра Малініна. З фінансамі таксама было няпроста. Прадзюсар Ігор Круты ў 94-м выставіў Саладуху рахунак у памеры $100 000 за раскрутку. Беларусу ўдалося знайсці толькі 30, і на працягу 4 месяцаў яго показывали на ўсіх каналах. Александр Солодуха специально проделал путь Минск-Москва с тем, чтобы побывать здесь у нас в студии в прямом эфире. Единственное, что я знаю о Саше, это то, что в 1994 году он был удостоен такого звания, как лучший певец Белоруссии. Да, если я не ошибаюсь? Абсолютно верно. Вот. Але раптам усё скончылася, бо другую частку Крутому так і не заплацілі. Гэта было магутным ударам для амбітнага спевака. Дадаліся і вялікія праблемы з алкаголем. Летам 94-го года Саладуха нават збіраўся накласці на сябе рукі, але нібыта пачуў голас зверху. Гэтую гісторыю ён шмат разоў расказваў у интервью. Я помню эту ночь, когда я думал, я прощаюсь с жизнью. Я как бы уже внутренне говорил все. До свидания. Но какой-то голос изнутри, сверху, мне сказал, ты не имеешь права это сделать. Ты не имеешь права уйти, ты обязан поднять сыновей. У другой палове 90-х ён зрабіў яшчэ адну спробу скарыць Расію, але зноў няўдалую. Песні беларуса круцілі, пакуль той плаціў. Пра радыкальныя змены іміджу Саладуха расказваў такую гісторыю. Нібыта прыхільнік з крымінальных колаў аднойчы яму сказаў, цытата:
Уся братва Савецкага Саюза загаварыла пра цябе. Нарэшце з'явіўся сапраўдны мужык на эстрадзе, але толькі ніхто не ведае, якой ты арыентацыі. Зрэж касу. Пасля такіх словаў Саладуха спачатку коротка пастрыгся, а затым і ўвогуле пачаў галіць галаву. Пакуль Саладуха прападаў за мяжой, трэшчыну дала яго сямейнае жыццё. Пасля нараджэння сыноў жонка Наталля адмовілася ад музычнай кар'еры і прысвяціла сябе дзецям. Некаторы час яна працавала ў краме, але муж прымусіў яе стаць хатняй гаспадыняй і даваў ёй штомесяц па $100. Сынам жа бацька штодня выдзяляў па 100 рублёў на кішэнныя расходы. Па тагачасным курсе гэта быў прыкладна $1 на дваіх. Ды і ўвогуле, сямейнымі фінансамі Аляксандр Саладуха распараджаўся выключна сам. Грошы насіў у барсетцы ці захоўваў дома ў сейфе, а таксама любіў іх пастаянна пералічваць. Зорны спявак асабіста купляў прадукты, а калі ў краму хадзіла жонка, то ёй трэба было збіраць чэкі і справаздачыцца перад мужам за кожную пакупку. Прычым, такое прынцыповае стаўленне да сямейнага жыцця не перашкаджала артысту хадзіць налева. Саладуха круціў раманы з калегамі па сцэне і ў жніўні 2003 года канчаткова аб'явіў, што сыходзіць з сям'і. Калі Наталля Бірукова паспрабавала спыніць мужа, каб разабрацца ў сітуацыі, той схапіўся за табурэтку. Журналістам акрываўленая жанчына расказала, што яе пабілі, і яна напісала заяву ў міліцыю, а таксама, што хатні гвалт быў нечым кшталту хобі яе мужа. З вуснаў Саладухі гісторыя выглядала по-іншаму. И я пришел домой взять зарядное устройство к телефону. Еще вещи не забирал. Но ты уже жене объявил, что ты уходишь. Ну, она знала уже Она об уже этом, знала. да. Вот. И Наташа меня, не выпускала из квартиры. У нас был такой своеобразный там момент. Послушай, ну табуретка была. Табуретка была в моих руках. Ты понимаешь, что могло случиться непоправимое, и просто ты бы сейчас писал письма уже 25-й год? Да, могло и так произойти. Но я верил, что все будет хорошо. Когда табуретку заносил или как? Я не заносил. Я просто с ней шел к входной двери. Я прокладывал себе дорогу. Я не замахивался, конечно же, Не никогда было, этого не этого делал не и было. не сделаю в своей жизни. За шэрагам скандалаў і няўдалых паходаў на Маскву і Кіеў аказалася, што пра Аляксандра Саладуху паспелі забыцца на радзіме. Таму публіка моцна здзівілася, калі пабачыла спевака ў нацыянальным адборы на Еўрабачанне 2004 года у новым фрыкаватым вобразе, не са звыклымі доўгімі валасамі і барадой, а з бліскучай лысінай, да якой неўзабаве дадалася ненатуральная беласнежная усмешка. З таго моманту Саладуха спыніў спробы прабіцца на замежную сцэну і зразумеў, што патрэбны толькі ў Беларусі. У ягоным распараджэнні былі амаль 10 мільёнаў патэнцыйных слухачоў, таму спявак зноў узяўся ездзіць у туры па краіне. У глыбінцы ягоны прыезд станавіўся сапраўднай падзеяй. Тым больш госць нікому не адмаўляў ні ў фота, ні ў аўтографах, вылучаючы для гэтага час пасля канцэртаў. З часам артыст, які любіў не толькі сцэну, але і грошы, прыдумаў уникальную по мерках Беларуси бизнес-модель. Я придумал эту схему. Я в райисполкомах или там в облсполкомах. Я беру списки телефонов всех директоров всех предприятий города и района. Это не запрещено. Нет, это... Да, и с утра до ночи, обзванивая, я имею на это право. Я выполняю директиву нашего президента. То бок, перад канцэртам ва ўмоўных Ганцавічах Саладуха асабіста тэлефанаваў дырэктарам усіх мясцовых прадпрыемстваў з прапановай купіць квіткі на ягоны канцэрт. Правінцыйных чыноўнікаў цешылі званкі зоркі з тэлевізара, таму ў большасці выпадкаў яны не маглі адмовіць. У сітуацыі прайграўшых не было. Дзяржаўным арганізацыям усё роўна трэба было неяк забяспечваць культурнае жыццё работнікаў, а артыст зарабляў грошы і атрымліваў публіку на канцэрце. У другой палове нулявых з бацькам пачалі гастраляваць і ягоныя сыны, якія стварылі свой уласны гурт, а таксама і трэцяя жонка Саладухі. Наталля Курбыка працавала на рынку, куды спявак штотыдзень прыхадзіў рабіць пакупкі. Аднойчы былая жонка адправіла яго парушнікі для дзяцей. Так ён і пазнаёміўся з будучай. Праз тыдзень Саладуха запрасіў прадавачку ў госці, і больш яны не раставаліся. У трэцім шлюбе напоўніцу раскрылася вера артыста ў магію лічбаў. У нас свадьба с Наташей была 09.09.09. ЗАГСы были закрыты, это была среда, но его открыли. И мы расписались в 15:15. Варечка родилась 20.10.20.10. Саладуха памятае усе важныя даты са свайго жыцця, верыць у іх сімвалізм і ўплыў на свой лёс.
Ён пастаянна расказвае пра гэта ў інтэрв'ю і прымяркоўвае канцэрты да чарговай гадавіны якой-небудзь падзеі, звальнення з рыбнагляду ці выпуску са школы. 1 марта, в первый день весны, повторяю, было 35 лет на сцене и 30 лет мегахиту «Здравствуй, чужая милая» в этот же день, да. 26 июня этого 22 года было ровно 40 лет, как я отдал клятву Гиппократа, закончив Минский государственный медицинский институт. Да, 26 июня 1982 года, да. Ну и вот 16 ноября, в день рождения моих сыновей-двойняшек, которым исполнилось по 35 лет, мы давали большой грандиозный сольный концерт в концертном зале Минск в день рождения сыновей. Так что да, действительно, 4 грандиозные даты. Але вернемся да цяперашняй спадарожніцы спевака. Яна таксама пасля вяселля была вымушаная стаць хатняй гаспадыняй, якой муж па сутнасці выплочвае штомесячны заробак за догляд за домам і дачкой. У той жа час Саладуха лічыць, што ягоная жанчына цалкам усім забяспечаная, у тым ліку такімі ж штучнымі зубамі, як і ў мужа. Она раз в месяц получает конкретно Зарплату. определенную сумму, Здорово, это а хорошо. каждый день она получает то, что она хочет. Деньги все у меня, потому что я зарабатываю. Вот. А на любую вещь для нее, для Вари и так далее, для дома, пожалуйста. Саш, Ну, в целесообразных, конечно, понятно, соизмерениях. Да. Падыход да сямейнага бюджэту ў спевака застаўся такім жа дзіўным. Ён кантралюе абсалютна ўсе грошы, але з часам можа зрабіць каханай і дарагі падарунак. Так, напрыклад, калі жонка упадабала ў краме футра за $3500, Саладуха на наступны дзень прыехаў у краму і яго купіў. Таксама ён дарыў жонцы машыны. Спачатку ладу каліну за $10 000, а пасля новенькі Хёнды за 18 000, які стаў падарункам на 8 сакавіка. Для сваёй сям'і Саладуха пабудаваў дом пад Мінскам, які афіцыйна называе сваёй рэзідэнцыяй. Кожнага наведніка памяшаны на чысціні гаспадар прымушае разувацца на спецыяльным дыванку на ўваходзе, а пасля ганяе па некалькі разоў мыць рукі. Да, мы 8 раз моем руки перед едой, после и во время. Мы разговариваем по телефону, потом моем руки, одеваем носки, моем руки. То есть у нас кругом чистота. Бясконцае турнэ па Беларусі, для якіх спявак купіў асобны аўтобус, прыносілі яму штогод сотні тысяч $. У 10-е, яшчэ да чарговай дэнамінацыі, Саладуха называў сябе рублёвым мільярдэрам і падкрэсліваў, што ўсё зарабіў сумленна і з усіх заробкаў выплаціў падаткі. Яшчэ адзін сакрэт дабрабыту быў у тым, што ён нікому не адмаўляў і пагаджаўся спяваць практычна за любыя грошы. Ну, вы мне звоните, да? Там у меня день рождения или свадьба там дочери, да, условно, или день города. Сколько вы стоите, Да, Александр спрашивает. Да. А Вы спрашиваете у меня, Да, я говорю, да. сколько нужно петь по времени? Какое число? Да, Ну, на улице. минут 40. Да, все, это $2000, я говорю, да. Он говорит, для окей. меня- Первый вопрос, окей. А второй вариант, он говорит, вы знаете, я говорю, а на что вы рассчитывали? У нас есть столько, нет проблем. Все. По одной простой причине. Лучше забрать вот это, чем просидеть на диване, не получив ничего. Непераборлівасць у выніку сыграе з Саладухам злы жарт, але ж у сярэдзіне мінулага дзесяцігоддзя ён па сутнасці стаў каралём эпатажу. Ён мог з'явіцца ў вобразе матылька для рэкламы адбору на Еўрабачанне, стаць на шпагат для пародыі на знакаміты ролік Ван Дамма, альбо зняцца ў рэкламе Кока-колы. Саша, это я. Здравствуй, чужая милая, да что была моей. Нямэтавая аўдыторыя ўспрымала Саладуху збольшага прыязна, бо ён быў фрыкам, але сваім і бяскрыўдным. Часам яго запрашалі выступаць і на вялікіх рок-фестывалях, і ў маленькіх клубах. Паўсюль спявак выкладаўся на поўніцу. Влюбленный там, где зреет винограда, ранний там, еще вчера жила любовь. Внимание! Еще жива моя любовь. У 2018 годзе Александру Саладуху прапанавалі заспяваць на святкаванні стагоддзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Той узяў час на роздумы, але параіўся з нейкімі людзьмі, якія сказалі яму адмовіцца. Увогуле, да 2020 года спявак ніяк не дэманстраваў сваіх палітычных поглядаў. Ён хваліў жыццё ў Беларусі і магчымасць спакойна жыць ды працаваць, але ніколі не прыпісваў гэта Лукашэнку. Уласны дабрабыт ён стварыў сам, а рэжым быў хіба што дэкарацыяй.
Падобна, Саладуха ніколі асабліва не разбіраўся ў палітыцы, бо вось ён у 1994 годзе закрывае канцэрт да Дня незалежнасці пад вялізным бел-чырвона-белым сцягам. И мы все артисты и естественно, мы все поздравляем вас с праздником. Счастья, кохания и веры. Живе Беларусь! А праз 23 гады пазіруе ў куртцы з гербам Расіі і пасля розгаласу прымае ў падарунак ад тэлеканала Белсат худзі з гербам Пагоня. Але ж на месцы ўсё расставіў 2020 год. Спачатку на святкаванні Дня незалежнасці Александр Саладуха трапіў у чарговую кур'ёзную гісторыю. Ён так доўга ўскладаў кветкі на плошчы Перамогі, што за гэты час сваю прамову паспеў пачаць Александр Лукашенка, таму спеваку не заставалася нічога іншага, як стаць побач з Романом Галоўчанкам ды Натальяй Качанавай і дэманстраваць максімальна сур'ёзны выраз твару. Прычым, у тэлеверсіі Саладуху спрабавалі максімальна схаваць ад вачэй гледачоў. Праз месяц безадмоўнага спевака выкарысталі, каб не даць Святлане Ціханаўскай правесці апошні мітынг перад прэзідэнцкімі выбарамі. Пляцоўка на плошчы Бангалор раптам спатрэбілася для святкавання Дня чыгуначных войскаў, а Саладуха павінен быў стаць хэдлайнерам гэтага мерапрыемства. Пасля ў акружэнні АМАПа ён з'явіўся ў кіеўскім скверы, дзе сабраліся прыхільнікі пераменаў, але спевака асвісталі і яму давялося сысці. Яшчэ былі спевы на выбарчым участку і ўдзел у таемнай інаўгурацыі Лукашэнкі, разам з расказамі пра сотні абражлівых званкоў і паведамленняў. Але Саладуха відавочна не задумываўся, чаму да 2020 года яго ніхто не абражаў, а тут раптам на яго абрынулася лавіна хейту. Если выборы прошли честно, а вы вчера чествовали победителя, то зачем милиции потребовалось бить людей на улице? А зачем люди выходят? Никак не могу понять. И нарушают порядок. Кампазітар Максім Алейнікаў нават забараніў яму спяваць свае песні, сярод якіх быў хіт пра вінаград зялёны. Але цяпер, калі ў Беларусі не да законаў, Саладуха ўсё роўна яго выконвае на сваіх канцэртах. У апошнія гады прапаганда раскручвала спевака па поўнай. Толькі калі раней гэта былі забаўляльныя бяскрыўдныя акцыі, то цяпер ад яго патрабуюць хваліць усё тое, што адбываецца ў Беларусі. І той, як звычайна, не адмаўляе. Ён выступае за традыцыйныя каштоўнасці, расказвае, што верыць усяму, што паказваюць па тэлебачанні, а таксама здымаецца ў прапагандысцкіх роліках для беларускай арміі. Там Саладуха. Я. Цяпер замест сыноў Саладухам выступае Тимур Прахін. Гэта афрыкаваты персанаж, які стаў вядомы дзякуючы сваім вусам падчас шэсцяў ябацек, а пасля ператварыўся ў адэпта вайны. Сам Саладуха не быў заўважны ў падтрымцы ніводнага з бакоў вайны ва ўкраіне, але ж калі ў Беларусі аселі байцы ПВК «Вагнер», ён быў гатовы выступіць для іх і нават пераапранацца ў арабскага шэйха. Праўда, толькі па поўнай перадаплаце. $3000, правильно? Да. Да. 3000, и вы, согласны в костюме шейха? А костюм от вас? Да, наш костюм фирменный, с бородой. Может быть, вы видели фотографии Жени Пригожина. Он скажите, пожалуйста, весь сольник так работает? Нет, Или нет. одну из песен? Это одну из песен надо будет, да. Тых грошай Саладуха так і не атрымаў, бо гэта быў розыгрыш. Але гэты выпадак у чарговы раз паказаў адсутнасць прынцыпаў у спевака, які гатовы спяваць каму заўгодна, абы толькі плацілі. А бывало такое, Саша, что вам предлагали огромный гонорар, а вы по каким-то причинам говорили нет? Никогда. Не было такого? Нет. Я всегда забираю все, что дают. Александр Саладуха хваліўся, што самы вялікі ганарар, які ён атрымаў, гэта $70 000, за які ён 5 дзён выступаў у загарадным доме пад Масквой. А таксама, што песня пра чужую мілую за 30 гадоў прынесла яму больш за $1 000 000. Цяпер жа спеваку даводзіцца пагаджацца на куды меншыя сумы, але мабільнасць і непераборлівасць дазваляюць яму ўсё роўна зарабляць вялікія грошы па мерках Беларусі. За адсутнасцю якасці Саладуха бярэ колькасцю. Раней ён даваў па 100
канцэртаў на год, а цяпер па 50-60, але на навагоднія святы гатовы выступаць і па 5 разоў за адзін вечар, а свой гадавы заробак ён ацэньвае ў 100-150 тысяч даляраў. Мякка кажучы, надта неблагія грошы. Апантаны лічбамі артыст пастаянна расказвае, што будзе выступаць да 99 гадоў. То бок, да 2058-га. Калі ягоны прагноз здзейсніцца, то ў Саладухі ёсць вялікія шанцы заспець і сыход Лукашэнкі, і разбурэнне сістэмы, якую артыст так моцна нахваліваў. І вельмі цікава, што ён запяе тады.